Чалавек, які прыходзіць у храм, шукае там дабра, праўды і прыгажосці. Ён захапляецца ўнутраным убранствам святыні, вытанчанасцю архітэктурных рашэнняў і талентам аўтараў фрэсак і ікон. Асаблівае месца ў каталіцкай літургіі займае арган і касцёльная музыка. Многія парафіі віцебскай дыяцэзіі імкнуцца развівацца ў гэтым напрамку. Адна з іх – парафія ў Глыбокім. Для любой парафіі хор – гэта заўсёды багацце. Калі ёсць арганіст, калі гучыць арган, калі спяваюць людзі, гэта вялікая радасць для ўсёй парафіяльнай супольнасці. І для мяне, як для святара, які працуе ў Глыбокім, вялікая радасць, канечне, што наш хор вось такі ўжо вопытны, 15 гадоў яму спаўняецца, і мы ўсе разам можам радавацца з гэтай нагоды. У лютым хор Ава Марыя пры парафіі Святой Троіцы ў Глыбокім адзначыў 15-годдзе свайго існавання. На святочны канцэрт сабраліся вернікі і святары. Удзельнікі хору заспявалі спевы са свайго рэпертуару. Хор Глыбоцкай парафіі неаднаразова ўдзельнічаў у разнастайных айчынных і міжнародных фэстах і конкурсах. Ва ўсебеларускім конкурсе на лепшую песню да 500-годдзя Буслаўскай святыні перамог твор у выкананні Авы Марыя. Песню «Буслаўская Божая маці» напісалі мясцовы паэт Віталь Гарановіч і ўдзельніца хору Ганна Шакола. Натхненне для мяне, напрыклад, гэта... Я лічу, што ідзець аднекуль звыш. Пасля таго, як прыняла сакрамент бежмавання, сапраўды на мяне знізышло нешта, я не ведаю, Дух Святы, напэўна, які адкрыў нейкую створку ў майго сэрца, створку для творчасці ў маім сэрцы. І вось з гэтага часу ўсё пачалося, і пішу не толькі духоўныя творы, але на розную тэматыку. Вось. Ну, а духоўныя творы займаюць асаблівае месца, яны дапамагаюць мне спяваць не толькі ў храме, я іх спяваю таксама і дома, і як бы даюць мне крылы, як бы даюць мне сілы. Варта ўзгадаць, што ініцыятарам і натхняльнікам хору быў ксёндз Пётр Урубель, які з'яўляўся ў той час, а гэта было ў 2000 годзе, пробышчам Глыбоцкай парафіі. Цяпер хор складаецца з 18 удзельнікаў, людзей рознага ўзросту і розных прафесій, якіх аб'ядноўвае любоў да Бога, да музыкі і спеваў. Пётр Урубель, ксёндз, и он собрал этот хор, и он ездил тогда по Коляде и предлагал, говорит, давайте соберемся и попробуем. Ну и да, вот несколько репетиций, потом первый раз на хорах спели, всем понравилось, и то есть приняли, что да, это хорошо, и вот и поэтому и коллектив основной, в принципе, он и остался. На початку нашего основания мы с хору сходили, люди нас чакали и дякували за спев. Але теперь уже за 15 год призвычаились. Я так думаю, что уже призвычались, что мы спеваем, и так повинно быть. Дякуйте и сегодня. Узначальвае хор Ніна Казлоўская. Пад яе кіраўніцтвам праходзяць рэпетыцыі і канцэрты. У рэпертуар калектыву ўваходзяць творы класічнай духоўнай музыкі, а таксама рэлігійныя песні замежных і айчынных аўтараў, якія выконваюцца на беларускай, польскай і лацінскай мовах. Цікава, што хор выконвае і ўласныя творы. Немалаважна, што парафіяльны хор Ава Марыя – пастаянны ўдзельнік нядзельных і іншых святочных набажэнстваў у касцёле Святой Троіцы ў Глыбокім, а таксама фэстаў і ўрачыстасцяў у розных парафіях Беларусі і замежжа. Поехали на фестиваль «Магутны Божий» у Могилёв. Были и там, были в Минску на фестивале памяти Шопена и у Червоном костеле. Спевали на имши и на концерте. И по несколько разов уже были Лучей, Парафьянова, ну и другие местины.
Зразумела, што ў юбілейны дзень свайго існавання удзельнікі хору Ава Марыі заспявалі непасрэдна на самой святой імшы. Шчыра кажучы, гэта і ёсць першая мэта існавання і творчай дзейнасці хору. Яго задача дапамагчы вернікам урачыста перажыць літургію, наталіцца Божым словам і выспеваць сваю веру. Вялікая творчая праца хору знайшла сваю ўдзячнасць у сэрцах вернікаў і святароў глыбоцкай парафіі. Ад усяго сэрца, як святар, які працуе ў глыбоцкай парафіі Святой Тройцы, віншую наш хор Аве Марыя з гэтым выдатным юбілеем. 15 год яны спяваюць у нашай парафіі, 15 год яны ездзяць па гастролях, наведваюць іншыя супольнасці, каб праслаўляць Пана Бога, каб паказаць людзям магчымасць славіць Пана Бога песняй, радавацца з іншымі людзьмі. Поэтому хацеў бы павіншаваць іх і пажадаць ім добрага настрою, Божага натхнення, таксама ласкаў Духа Святога, і няхай святая Цэцылія апякуецца імі ў іхнай прыгожай працы, нават сказаў бы я прыгожым служэнні. Творчасці, яшчэ з творчасці, творчых планаў, нейкіх творчых дасягненняў, новых харыстаў, нейкага пошуку творчага плёнаў працы, такой працы, которая вельмі патрэбна для нас просто. Я бы пожелал, чтобы он развивался, чтобы приходили новые участники с хорошими голосами, чтобы он был все лучше и лучше. Будем просить Пана Бога, каб даваў нам сілы на далейшыя спевы, далейшае натхненне, каб ствараць новыя творы, каб працягваць спеў у хоры, потому что спеў гэта, я лічу, это радасць сэрца, это. І, конечно ж, мне вельмі хацелася, каб і дзеці нашы, унукі нашы таксама гэта ўсё слухалі і нашу справу гэту працягвалі потым. Шмат за гэты час напісана песень і музыкі, але ёсць яшчэ да чаго імкнуцца. У прыватнасці існуе запатрабаванасць у запісе дыскаў. Пра гэта просяць шматлікія слухачы. Такім чынам можна упэўнена сказаць, што касцёльная музыка і спеў прыўносяць у нашу зямную малітву крышачку неба, дапамагаюць нам падрыхтавацца і стаць удзельнікамі нябеснага анёльскага хору.